Большую частку тут, дзе на Самусёвай гары стаіць крыж, голымі пахавалі, а частку каля Пакроўскага шпіталя, дзе Лужына, а другіх пахавалі, дзе можна было. Піша ў магілёўскай хроніцы аўтар. Але каго пахавалі? Маскоўскіх стральцоў. А Лужына – гэта такая балаціна ў Магілёве. На месцы колішняй магілы на Самусёвай гары ажно да 1930-х стаяў крыж, але ў гады барацьбы з рэлігіяй яго скінулі ў Дняпро. Што гэта ўвогуле за гісторыя? Адкуль у Магілёве не адна, а нават некалькі магілаў маскавітаў, бо ў адну ўсе не змясціліся? Я вам зараз раскажу. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння мы узгадаем магілёўскае паўстанне 1661 года, калі за дзень жыхары горада выразалі маскоўскі гарнізон. Але культурна выразалі, нават пахавалі потым акуратненька, па-беларуску. У 1654 годзе маскавіты пад кіраўніцтвам Алексея Михайловича напалі на Рэч Паспалітую. Мэтай было заваяванне ўсіх усходніх земляў дзяржавы, то бок тэрыторыі ВКЛ і украінскіх зямель. Тая вайна апынулася надзвычай крывавай. Яна закранула кожную сям'ю. Нашае насельніцтва тады скарацілася ў 2 разы. Маскавіты ішлі пад добра вядомым слоганам, дэвізам «Тут жа рускія». Праваслаўныя, замучаныя каталікамі. Канфесійны канфлікт на ўсходзе Беларусі сапраўды існаваў, меў месца. Мы пра яго ўжо распавядалі ў серыі пра забойства Кунцэвіча, Езафата Кунцэвіча, памятаеце? Тутэйшае насельніцтва, якое лічыла сябе русінамі, было стомленае ад канкурэнцыі з каталікамі, і маскоўская прапаганда знайшла свабодныя вушы. Ну, а што? Можа быць, і праўда, з маскоўскім царом сапраўды неяк лепей. Але вайна апынулася не проста вайскова-палітычным канфліктам. Яна стала сутыкненнем цывілізацыяў. Магілёўцы, якія самі адчынілі маскавітам гарадскую браму ў 1654, хутка ў гэтым пераканаліся. Маскавіты іншыя. Яны чужыя, яны ворагі. Але што рабіць, калі ты ўжо запусціў ворага да сябе дадому? Адносіны з вызваліцелямі пачалі псавацца ад самага пачатку. Ужо ў 1655 годзе вынік канфлікт. Магілёўцы былі звыклыя да свабоды, яны маглі самі выбіраць сабе войта, бурмістра, райцаў, лаўнікаў, гэта мясцовае самакіраванне. І маскавіты трохі прыфігелі, бо такія рэчы у іх вырашае цар-бацюшка. Але тады яны пайшлі на саступкі, можа быць, каб не злаваць мясцовых. Окей. Далей узнік канфлікт паміж мясцовымі праваслаўнымі іерархамі і маскавіцкімі. Здавалася б, і тыя праваслаўныя, і праваслаўныя меліся тут быць галоўнай апорай цара. Але не. Частку апазіцыйнага магілёўскага духавенства маскавіты выслалі ў глыб сваёй дзяржавы, а кнігі, друкарню, розную рухомую маёмасць проста канфіскавалі. Да ўсяго гэтага дадаліся перманентныя цёркі з маскавіцкай салдатнёй і казакамі, якія не грэбавалі рабункамі, гвалтам. В прынцыпе, ўсё як заўжды, мы ўсё гэта ведаем. І вось некалькі гадоў жыцця разам з брацкім народам хапіла, каб зразумець, што ніфіга ён не брацкі. Пачалі рыхтаваць паўстанне, і на гэты конт ёсць некалькі версіяў. Зараз я іх агучу. Найбольш папулярная версія магілёўскага паўстання выглядае так. У лютым 1661 магілёўцы змовіліся выбіць маскавітаў, а для пачатку выкруціць крэмені з ружжаў стральцоў, якія стаялі на пастоі па месцах часовай прапіскі, у хатах, у камяніцах, як звычайна. Паўстанне пачалося не ў запланаваны момант X, а трошкі раней, бо маскавіты пакрыўдзілі на галоўнай плошчы магілёўскіх дзяўчат-пякарак. І тады ўжо панеслася. Бурмістр Леванович ухапіўся за пала шката, быў такі спецыяльны меч, і стаў крычаць свае знакамітае «Пара, пара». Пачынаецца сеча, але маскавіты, здаецца, бяруць верх. Што рабіць? Сітуацыю ратуе адзін з мяшчанаў, які адмыкае турму і вызваляе вязняў палякаў. Гаворка, відаць, ідзе пра вайсковых палонных, якія добра дапамагаюць у справе. Вуліцы і завулкі хутка заліваюцца крывёю, запаўняюцца трупамі салдатушак, і ўсё заканчваецца перамогай магілёўцаў.
Маскавіты, якім пашчасціла ўратавацца, бягуць да Рослаўля на Смаленшчыне і паведамляюць: «Магілёўскія мещане изменили, ратных людей в Магілёве всех порубили». Кагосьці з вышэйшага звяна, у тым ліку ваяводу, магілёўцы бяруць у палон, каб пасля даставіць на сейм у Варшаву. Гэтая версія была прыведзеная ў магілёўскай хронікі і запісках ігумена Арэста, але яна не адзіная. Даследчык Алексей Батюкоў лічыць больш рэалістычнай наступную версію, апісаную праз Веспасіяна Кахоўскага, сучасніка падзеяў у 1688 годзе. Тут ёсць месца вайсковай хітрасці. Магілёўцы, маўляў, каб адпомсціць за свае крыўды, прысягнулі на знішчэнне Масквы. Хорошая прысяга. Мне вельмі падабаецца. А далей глядзіце, як цікава ўсё было. Магілёўцы высылаюць месцічаў за межы горада для суправаджэння скаціны. Тыя разыгрываюць спектакль. Галосяць, бягуць да гарадскіх валоў, маўляў: «Ой, палякі, Літва, напалі, пазабівалі, пабралі ў палон», то бок просяць дапамогі ў гарнізона. Маскавіты адчыняюць брамы і гуртам выходзяць з горада шукаць палякаў і Літву. І тут магілёўцы браму зачыняюць. Парам-парам-пам. І рэжуць акупантаў, хто застаецца ў горадзе. Паводле Кахоўскага рэжуць вельмі жорстка, не шкадуючы нават жонак стральцоў. А калі пад горад вяртаецца асноўная частка маскавітаў, якая так і не знайшла палякаў і Літву ў ваколіцах, яны ж не ў курсе, што там у горадзе, іх расстрэльваюць з валоў. І вынік, па вялікім рахунку, той же самы, што і ў першай версіі. Да гэтых дзвюх версіяў бонусам ёсць розныя дэталі, больш і менш рэалістычныя, якія, гэта заканамерна, дадаваліся з часам. Скажам, у 1822 годзе у польскамоўнай львоўскай газеце у рубрыцы «Рознае» журналіст з псеўданімам Галіцыянін, якому давялося пабываць у Магілёве, згадвае паўстанне. Маскавіты, маўляў, самі хацелі зладзіць у горадзе генацыд, але магілёўскія мяшчане іх наўпрост апярэдзілі, бо даведаліся пра іхныя планы. Гэта вельмі цікава, бо цалкам магчыма, магілёўцы так і апраўдваліся перад расійскімі ўладамі за тыя падзеі, ужо будучы ў складзе расійскай імперыі. Яны ж нас хацелі выразаць, вось нам і прыйшлося паўстаць, а што тут такого? Маскавіты сапраўды доўга памяталі пра тыя падзеі, ім вельмі балела. Ёсць сведчанне, што ў 1706 годзе расійскі цар Пётр нібыта наведваў у Магілёве нашчадка аднаго з правадыроў паўстання, сына Петра Казановіча, у ягоным уласным доме. Той пачаў вельмі нервавацца, але Пётр нібыта сказаў: «Ведаю, што за тваім бацюшкам Маскву высеклі, на тое вайна была, а Масква тады дурная была». Падобная ж гісторыя ёсць і пра Барыса Шарамецева, які стрымлівае Меншыкава ад помсты магілёўцаў. Выглядае, мякка кажучы, не вельмі правдападобна, хутчэй як байка пра добрага цара і, што важна, спробу неяк зашліфаваць тую гісторыю, калі маскавіты ўсё ж вярнуліся. У кожным разе пра паўстанне памяталі доўга, усё 18 і нават 19 стагоддзе, незручная для новай улады гісторыя не забывалася. Зірніце на сучасны герб Магілёва. Срэбны рыцар з мячом над галавой стаіць у браме замку. На вежы пагоня. Менавіта гэты герб кароль і вялікі князь Ян Казімір надаў гораду 9 чэрвеня 1661 года у прывілеі, бо папярэдні ён пазбавіў горад герба за здраду, калі магілёўцы пусцілі да сябе маскавітаў. Больш за тое, паводле новага прывілею, горад і гараджане атрымлівалі правы нароўні са сталіцай Вільняй, а мяшчанам дазвалялася набываць сядзібы. Такое права мела толькі шляхта. Так, уласна, магілёўскія мяшчане атрымалі пропуск у шляхецкую касту. Да сёння тая гісторыя застаецца характэрным і дужа цікавым знакам эпохі. Здаецца, усходнікі, праваслаўныя, русіны, але калі маскавіты проста дапяклі сваімі парадкамі, узялі і вырашылі ўсе пытанні з імі за адзін дзень. А прысяга магілёўцаў на знішчэнне Масквы актуальная і сёння, прычым не толькі для Магілёва. На сёння гэта ўсё. Глядзіце,
Думайте, рабіце высновы. Мы вельмі ўдзячныя за тое, што вы пішаце каментары, за тое, што ставіце падабайкі. І не забывайцеся падпісвацца на наш канал, нам будзе вельмі прыемна. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.